Евангелие паводле Мацвея. Езус сказаў сваім вучням: «Валадарства нябеснае падобнае таксама да закінутага ў мора нерата, што збірае рыбу усялякага віду. Калі ён напоўніўся, яго выцягнулі на бераг і, сеўшы, сабралі добрае ў посуд, а дрэннае выкінулі вон. Так будзе пры сканчэнні свету. Выйдуць анёлы і аддзеляць ліхіх ад праведнікаў і кінуць іх у вогненную печ. Там будзе плач і скрыгатанне зубоў. Ці зразумелі вы ўсё гэта?» Яны адказалі яму: «Так». Ён жа сказаў ім: «Вось чаму усялякі кніжнік, навучаны пра валадарства нябеснае, падобны да гаспадара, які вымае са скарбніцы сваёй новае і старое». Закончыўшы гэтыя прыпавесці, Езус пайшоў адтуль.